Канал «Мы ёсць» прадстаўляе казкі ля каміна. Тэксты казак для вас агучваюць людзі амаль ці ўвогуле без зроку. Як мы гэта робім – сакрэт. Калі ласка, падтрымайце нас сваёй увагай. Андрэй за ўсіх мудрэй. Беларуская казка. Аўтар народ. Жыў адзін цікаўны хлопец Андрэй. Хацеў ён усё ведаць. Куды ні гляне, што ні ўбачыць, аб усім у людзей распытваецца. Да ўсяго дапытваецца. Плывуць у небе хмары. Адкуль яны ўзяліся? Куды плывуць? Шуміць за вёскаю рака. Куды бяжыць яе вада? Расце лес. Хто пасадзіў яго? Чаму птушкі з крыламі усюды вольна лятаюць, а ў чалавека няма крылаў? Адказвалі яму людзі, адказвалі. Нарэшце бачаць, што і самі не ведаюць, што адказваць. Ты, Андрэй, хочаш быць за ўсіх мудрэй? Пачалі смяяцца з яго людзі. Хіба ж можна ўсё ведаць? Ды не верць, Андрэй, што нельга ўсяго ведаць. Пайду, кажа, да самога сонца. Яно ўсюды свеціць, усё бачыць і ўсё ведае. Яно мне і раскажа, чаго я сам не ведаю. Пакінуў ён сваю хатку, ды і пайшоў шукаць таго месца, куды сонца на начлег спускаецца. Ідзе, ды ідзе, бачыць, сядзіць пры дарозе на камені чалавек, ды і пытаецца ва ўсіх: дакуль я тут сядзець буду? Андрэй яму таксама нічога не мог адказаць. Пайшоў ён далей. Бачыць, чалавек падпірае плячыма плот. Што гэта ты, дзядзька, робіш? Пытаецца Андрэй. Навошта гэты стары плот падпіраеш? Не ведаю, можа, ты ведаеш? Каб ведаў, дык не шукаў бы таго, хто ўсё ведае, адказаў Андрэй і рушыў далей сваёю дарогаю. Прайшоў крыху, бачыць, чалавек смецце пераграбае. Навошта ты, дзядзька, смецце пераграбаеш? Не ведаю. Ну і я не ведаю, сказаў Андрэй і пайшоў далей сваёю дарогаю. Доўга ён ішоў ці недоўга, прыйшоў у вялікі лес. Цэлы дзень блукаў па ім. Нарэшце, пад вечар, выбраўся на палянку, і тут яму раптам аж вочы засляпіла. Такі бляск з палянкі рэзнуў. Аджмурыў ён вочы, бачыць, недалёка сонцавы палацы. Як агонь гараць! Ледзьве вайшоў ён у палацы, нічога ад бляску не відаць. Разглядзеўся сяк-так. Бачыць, сядзіць у крэсле старэнькая сонцава маці. Чаго ты, хлопча, прыйшоў сюды? Пытаецца яна. Пакланіўся ёй Андрэй і кажа: прыйшоў да сонца пра сёе-тое распытацца. Пра што ж гэта сёе-тое? Ды пра ўсё, чаго сам не ведаю. А чаго ж ты сам не ведаеш? Пачаў ёй расказваць Андрэй. А старая слухала, ды і пазяхаць стала. Ой, добра, кажа яна. Пачакай крыху. Хутка сын вернецца нанач. А я тым часам падрамлю. Вельмі ж змарылася за доўгі дзень.
Выйшаў Андрэй з палацаў, наклаў агню, пачаў смажыць сала на ражончыку. Прагаладаўся ж за доўгую дарогу. Наеўся ён сала з хлебам, захацелася піць. Пайшоў да рэчкі і нагнуўся да вады. Раптам бачыць, падымаецца з дна ракі дзяўчына, ды такая прыгожая, што і вачэй не адарваць. І дзяўчына на яго заглядзелася. «Не пі вады з ракі», – кажа яна, «бо сонца цябе спаліць. Але ж мне вельмі піць хочацца. Ідзі за мною». Прывяла яго дзяўчына да старога дуба, а з-пад яго б'е крыніца чыстай студзёнай вады. Нагнуўся Андрэй і напіўся ў волю крынічнай вады. Тым часам пачало апускацца з неба сонца у свае палацы. Трэба да яго ісці, ды не можа ён з прыгожаю дзяўчынаю расстацца. «Ты ж глядзі, не кажы сонцу, што мяне тут бачыў», – сказала дзяўчына. Узнялася ўгору і заблішчала адтуль яснаю зоркаю. Пайшоў Андрэй у палацы, а там сонца гэтак пячэ, што аж сцены палацаў трашчаць. Але Андрэю нішто. Напіўся крынічнай вады, дык і не можа сонца яго даняць. Толькі шапку насунуў на лоб, каб вочы не высмаліла. Расказаў ён сонцу, чаго прыйшоў. Сонца кажа: «Вучыць цябе мне няма часу, але я зраблю так, што ты ўсё сам будзеш ведаць». Пры гэтых словах сабрала сонца ўсе свае прамяні ў адзін пучок, ды бліснула яму у галаву. Адразу адчуў Андрэй, што галава яго стала яснай і светлай, толькі надта гарыць, а сэрца раптам халодным зрабілася, як лёд. Выйшаў ён з палацаў. Недобра яму стала з халодным сэрцам. Успомніў ён пра дзяўчыну, і так захацелася убачыць яе яшчэ хоць раз, што аж млосць бярэ. Пачаў ён клікаць яе. Скацілася з неба ясная зорка, і стала перад ім прыгожая дзяўчына. Як глянуў на яе Андрэй, дык адразу і адчуў, што сэрца яго зноў стала такім, як было. Узяў ён дзяўчыну за руку і павёў у свой край. І такім ён шчаслівым цяпер ішоў, што і птушкам з крыламі не зайздросціў. Падышлі яны да таго чалавека, што смецце пераграбаў. Паглядзеў на яго Андрэй, і ўсё яму ясна стала. «Ты, — кажа ён чалавеку, — шукаеш у смецці згубленыя капейкі і дарма толькі час траціш. Бярыся лепш за работу, дык хутчэй заробіш тыя капейкі, чым знойдзеш». Паслухаў яго чалавек, кінуў марную работу, пачаў працаваць і нажыў і гаспадарку, і грошы на патрэбу. Ідуць яны далей. Убачылі чалавека,
што плот плячыма падпірае. Паглядзеў на яго Андрэй і кажа: «Не падпірай ты, чалавеча, таго, што згніло, бо яно ўсё роўна ўпадзе. Зрабі лепш новы плот». Паслухаў яго чалавек і паставіў новы плот. Дайшлі яны да таго чалавека, што на камені сядзіць і не ведае, дакуль яму тут сядзець. Андрэй кажа яму: «Не будь, чалавеча, такі скупы, дай пасядзець на гэтым камені іншым падарожным людзям». Зняў Андрэй чалавека з каменя і сеў сам з дзяўчынаю. А чалавек вясёлы пабег да хаты. Адпачылі яны крыху, ды і рушылі далей, у той край, дзе жыў Андрэй. А цяпер не Андрэй у людзей пра ўсё распытваецца, а людзі у яго. Так, стаў Андрэй за ўсіх мудрэй. Тэкст чытала Марына Абазовік.